Даем інструкцыю, як сцерці гісторыю народа. Адзін са спосабаў перапісаць назвы яго гарадоў. Стагоддзямі расейская, а пасля і савецкая ўлады метадычна змянялі беларускую мапу. Рабілася гэта альбо дзеля савецкай ідэалогіі, альбо каб падагнаць назвы пад расейскую моўную норму. Глядзіце самі. Койданава стала Дзяржынскам, у гонар Фелікса Дзяржынскага, аднаго з арганізатараў чырвонага тэрору. Ігумен ператварылі ў чэрвень, бо старая назва была звязаная з рэлігіяй, а савецкая ўлада змагалася з усім царкоўным. Шацілкі сталі Светлагорскам, Прапойск – Слаўгарадам. Гістарычныя назвы знікалі, а замест іх з'яўляліся новыя, больш правільныя для савецкай мапы. Летапісную дрысу ператварылі ў Верхнядзвінск, а аўтэнтычную назву горы-горкі спрасцілі да звычайных горак. Нават Мёры і Лёзна расейскія картографы сказілі, пераносячы назвы з замежных мапаў і выціскаючы беларускую фанетыку. Такія змены – гэта не проста замена шыльдаў, гэта спосаб паказаць, хто цяпер гаспадар на гэтай зямлі. Таму вяртанне нашых гістарычных назваў – гэта не настальгія, а вяртанне ўласнай годнасці і памяці.